Адчуй сябе часткай нашай вялікай сям'і. Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Пахвалёны Езус Христос, паважаныя радыёслухачы Радыё Марыя. Сённяшнія госці, я Алена Хур, журналістка. Сёння буду апытваць двух цудоўных дзяўчын, жанчын. Кацярына Сідарук, сацыяльны педагог цэнтру «Шчаслівы малыш» і... Кацярына, вы абяцалі быць сур'ёзнай. І кіраўнічка гэтага сацыяльнага цэнтру «Шчаслівы малыш» Ірына Шмак. Вітаю вас. І прывітанненька. Дарына, ўсё, чакайце, падкручу. О, цяпер лепш. Нагадваю, што гэта прамы эфір, таму можна нашым госцям задаваць пытанні, тэлефанаваць. Яны там на Ютубе зараз высвецяцца. Так, яшчэ і на Ютубе. Ай-ой. А сёння мы будзем размаўляць нават не пра сам гэты цудоўны цэнтр, а пра такую нагоду, як жаночы марафон, які адбудзецца ў наступным летнім месяцы апошнім, у месяцы жніўні. І я калі пачытала, была ўражана насамрэч, што нас чакаюць, і вось спадзяюся, зараз нашы слухачы пра ўсё гэта даведаюцца, хто пачне. Прывітанне, паважаныя слухачы. Можа, я пачну з таго, чаму увогуле з'явілася гэтая ідэя марафону жаночага здароўя. Таму што, калі мы як хрысціяне глядзім на нашае цела, якое нам даў Пан Бог, цела носіць нашу душу, і яно павінна быць спраўным, здаровым, мы павінны клапаціцца пра нашае цела. А жанчыны зазвычай у нашых сем'ях заняты шмат рознымі працамі, шмат абавязкамі, працуюць, даглядаюць дзяцей, прыгатаванне ежы, уборка, шмат розных абавязкаў. І вельмі часта гэтага часу на сваё здароўе ў жанчын няма. І гэтая праблема паказвае ў апошнім часе, што шмат жанчын даводзяць свой стан здароўя да такога ўжо экстрэмальнага, калі трэба сур'ёзна лячыцца. І каб пазбегнуць такіх сур'ёзных выпадкаў і занядбанняў, і з'явілася гэтая ідэя марафону жаночага здароўя, каб жанчынкі маглі прыйсці і трошкі больш даведацца пра сваё здароўе, нават прайсці нейкія баданні клінічныя, паразмаўляць з рознымі спецыялістамі. Я, можа, узгадаю трошачкі мінулагоднія нашыя сустрэчы. Хтось з нашых слухачоў, напэўна, што браў удзел у мінулым годзе. Гэта называлася акцыя такая гарадская, роддом. Гэта ж будзе... доброжелательный к семье. Прыязны да сям'і, так, радзільная прыязная да сям'і. І гэта была акцыя, якая ўпершыню дазволіла вось гэтым радзільням, самым закрытым такім медычным установам адкрыць свае дзверы, паказаць жанчынам, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, ці плануюць нараджаць дзяцей яшчэ, паказаць, што гэта месцы, дзе ім дапамагаюць. Бо, натуральна, калі закрытыя дзверы, то заўсёды ў галаве нешта такое страшнае малюецца, кашмар, там нешта такое адбываецца. І якраз акцыя была накіраваная на тое, каб паказаць, што гэта не страшна, гэта тое месца, дзе вам дапамагаюць. І проста гэта ўбачыць сваімі вачыма, што натуральна, вось там гэта ёсць, гэта ўсё не страшна, гэта ўсё... То бок, канешне, страшна, нараджэнне самое, гэта такі складаны момант у гісторыі любой жанчыны, і такі найважнейшы, можа, для кагось. І
гэта было важна, але гэтыя экскурсіі гэта была толькі маленькая частка, а найперш гэта было менавіта такое асвета у такім самым шырокім сэнсе, то бок усе спецыялісты, якія працуюць у роддамах, яны у радзільнях, яны якраз рыхтавалі пэўныя выклады, пэўныя такія моманты, якія лекцыі, семінарскія такія заняцці, як быццам бы для будучых матулек, і распавядалі пра ўсе складаныя моманты, пра якія урач у паліклініцы ён не зможа распавесці і так глобальна на ўсё адказаць, а ў інтэрнэце можна прачытаць што заўгодна. Все мы ведаем, што можна прачытаць у інтэрнэце. Вось. Таму гэта было вельмі важна, і гэта было такое адкрыццё новага кірунку, і выявілася, што гэта надзвычай цікава, што людзі, якія сапраўды прыходзяць у гэтыя вось лякарні, у радзільні, яны прыходзяць са спіскамі пытанняў. І злавіць чалавека, які здатны будзе адказаць на ўсе гэтыя пытанні падрабязна. Гэта сапраўды гэта досыць складана, а пытанні ж паўтараюцца. То бок натуральна. Вось у мінулым годзе мы пачалі гэтую традыцыю, адкрылі, дзякуй Богу, і ўсё. Вось спадзяемся, што ў гэтым годзе таксама ў нас будзе поўна людзей, і ўсё будзе цікава, і гэта сапраўды будзе для тых, хто разумее, наколькі важна ўсё гэта. Што гэта, я трохі так смяюся, але гэта ўсё вельмі сур'ёзна, сапраўды. Трэба дадаць, што таксама як у мінулым годзе ініцыятарам гэтага праекту, гэтага марафону з'яўляецца гарвыканкам і менавіта камітэт аховы здароўя гарвыканкама і камітэт па труду і сацыяльнай дапамозе насельніцтву. Яны актыўна прымаюць у гэтым удзел і яны з'яўляюцца ініцыятарамі. А з нашай стараны дзіцячыя вёскі, Саюз дзіцячыя вёскі Беларусі, Саюз дзіцячая вёска Бараўляны і менавіта мы, сацыяльны цэнтр «Шчаслівы малыш», мы адказваем за гэтую за кірунак звязаны з бацькоўствам, з нараджэннем дзіця, з яго патрэбамі, як бацькі павінны адказаць на гэтыя патрэбы, як яны падрыхтавацца павінны для таго, каб іх дзіцё прыйшло ў найбольш прыемныя атмасферу, прыемныя абставіны, нават калі яны матэрыяльна, можа, не так багатыя, але што больш за ўсё патрабуе душа дзіцёнка, калі нараджаецца, якія ўмовы патрэбны для прыйсця ў гэты свет. То бок ваш сацыяльны цэнтр, ён такі асноўны арганізатар, я правильно зразумела? У гэтым годзе суарганізатар, адзін з. Я не магу казаць, што галоўны, але мы ўсе разам робім гэтую справу. І гэта трэба падкрэсліць, таму што такая адкрытасць ад устаноў, камітэтаў, гэта вельмі дарагая рэч. Адкрытасць да дыялогу з людзьмі, на пытанні, на тое, чтобы адказаць, чтобы знайсці найлепшых спецыялістаў, якія будуць адказваць людзям на пытанні, гэта вельмі такі вельмі вялікі кавалак працы, які быў зроблены, каб гэту адкрытасць цяпер ужо неяк так прадэманстраваць людзям. Ось уже да жніўня засталося там літаральна колькі дзён, тыдзень, так, і давайте раскажам, што канкрэтна, у які дзень і дзе асабліва, і яшчэ такое пытанне, ці толькі гэта для мінчан будзе дасяжна? Можна я трошачкі. Гэта будзе, канешне, дасяжна не толькі для мінчан, магчыма, будзе прыехаць і хто зацікавіцца, можа прыехаць і скуль заўгодна. Але папярэдняя патрэбная рэгістрацыя. Для чаго яна патрэбна? Яна патрэбная для ўсіх наведвальнікаў менавіта радзільняў, бо тут будуць не толькі радзільні ўжо. Я пра гэта зараз распавяду. Рэгістрацыя ў сацыяльных сетках, шукайце групу, якая называецца «Марафон жаночага здароўя», па-руску «Марафон женскага здароўя». Шукайце гэтую групу, і там ёсць спасылкі, там ёсць заўсёды навіны, падрабязнасці, якія менавіта будуць падзеі, якія будуць выкладоўцы, хто будзе там чытаць гэтыя лекцыі, хто будзе праводзіць нейкія абследаванні і гэтак далей. Цяпер фактычна будзе раздзелена гэтая наша акцыя на дзве такія вялікія часткі па месцах правядзення, так бы мовіць. Асноўныя
тое, што мы ўжо рабілі, і тое, што паказала сябе як вельмі надзвычай такая добрая рэч, гэта менавіта сустрэчы ў радзільнях. І для гэтага трэба рэгістрацыя. І гэта будзе каб мне тут з 5, 6, 7 і 8 жніўня. Менавіта што? Гэта будзе менавіта радзільні. Значыцца, 5 першая радзільня, праз Петруся Броўкі, праз жаночую кансультацыю 4-ю ўваход. 6 другая радзільня, 7 6 радзільня і 8 абласная радзільня на Францішка Скарыны 16. На кожным месцы будуць свае пэўныя выклады, пэўныя тэмы, якім будзе прысвечана кожны з гэтых дней. І будуць яшчэ таксама, тут у нас заўсёды ў такіх матэрыялах напісана слова актыўнасці, але Ірына так не вельмі добра ставіцца да гэтага слова, бо гэта ангельская калька, так, ну, але так. Мерапрыемствы, нейкія вось такія з'явы, гэта будзе ў гандлёвых цэнтрах. І гэта тое, што да нас яшчэ ніхто не рабіў. Насамрэч, гэта такі эксклюзіў абсалютны, гэта будзе магчымасць не толькі там сфотаграфавацца на нейкіх фотазонах. Пачакайце, перш чым распавесці пра гэтыя актыўнасці. Трэба зазначыць, калі ў мінулым годзе гэта было накіравана толькі на маладых бацькоў і цяжарных жанчын і іх сужонкаў, у гэтым годзе гэта больш шырокі ахват. Гэта жанчыны ад зусім маленькага ўзросту, падлеткавага, по жанчын дарослага, залатога веку, 50+. І на кожную гэтую катэгорыю будуць разлічаны нейкія мерапрыемства, каб яна магла паглядзець на сваё здароўе больш дакладна. Вось цяпер я ж-такі распавяду. У гандлёвых цэнтрах, вось яшчэ раз вяртаючыся, так, будуць актыўнасць мерапрыемствы, звязаныя больш з такім індывідуальным падыходам. То бок, будуць спецыялісты, якія не будуць чытаць лекцыі, але яны змогуць правесці нейкія кансультацыі і адказаць на нейкія пытанні, якія маюць жанчыны, можа не толькі жанчыны, але звязаныя менавіта з жаночым здароўем. Гэта будуць мамолагі, флеболагі, гінеколагі, акушэры, педыятры, спецыялісты па дыеталогіі і шмат што. Я не буду раскрываць усе сакрэты. Па-першае, глядзіце ў сацыяльных сетках марафон жаночага здароўя, а па-другое, насамрэч, гэта вельмі важна, каб людзі, якія зацікаўленыя, яны паглядзелі гэтую ўсю праграму, бо мы ж не можам зачытваць усё гэта падрабязна. Мне вельмі хочацца, але мы ж не можам. Але мы можам трошкі гэтую таямніцу, аднак адкрыць, што будзе, напрыклад, апарат УЗІ, і можна будзе прайсці абследаванне УЗІ. Бясплатна. Што бясплатна? Ужо сёння мы ведаем, што будуць таксама магчымасць даць аналізы. Не ведаюць, ва ўсіх цэнтрах гэтых тарговых будзе гэтая магчымасць. Так, аналізы крыві. Але ў некаторых будзе, дзе можна будзе паглядзець узровень там цукру ці нейкія яшчэ іншыя. З намі будуць разам інстытут бадання крыві, і яны будуць праводзіць гэтыя абследаванні. Будзе мамолаг, напрыклад, з якім можна пракансультавацца, анколаг, эндакрынолаг. І гэта офлайн, як кажуць цяпер, так? Што гэта жанчына падыходзіць, і у яе будзе індывідуальная кансультацыя менавіта з гэтым спецыялістам. І тут я хочу яшчэ дадаць, што гэта натуральна будзе не проста ў торговым гандлёвым цэнтры, проста вось так мы, вось проста тут стаіць анколаг, а тут стаіць мамолаг, і ўсе тут. Не, канешне, будуць пэўныя такія зроблены кабінкі, дзе можна будзе, натуральна гэта будзе не ўжо такое там падрабязнае даследаванне ўсіх параметраў, але на пэўныя пытанні сапраўды можна будзе атрымаць адказ, і што вось я заўсёды так, трошкі пасмейваюся, але насамрэч сапраўды гэта вельмі сур'ёзна, і для шмат каго з жанчын гэта важна, што ўсё гэта бясплатна. Бо натуральна, каб праз паліклініку прайсці там тое ж УЗІ зрабіць, гэта складана, гэта трэба прайсці пэўны шлях такі няпросты, і трэба выдаткаваць шмат часу. А тут будзе магчымасць гэта зрабіць менавіта на месцы, бясплатна, зноў жа, бо у платны цэнтр можна схадзіць, але праўда тое, што не ўсе могуць сабе гэта дазволіць.
Гэта не азначае, што вам тут нешта паглядзяць праз УЗІ, адразу там дыягназы паставяць ці штось такое, але калі ёсць нейкія там пэўныя моманты, вас накіруюць да пэўных спецыялістаў, гэта таксама важна. Бо сапраўды, калі чалавек, жанчына адчувае, што ёсць нейкія складанасці са здароўем, куды ісці, да каго кідацца? Гэта мы таксама яшчэ не надта ведаем. І гэта вельмі важна. Гэта такая магчымасць зрабіць для сябе пэўныя адкрыцці, куды падзецца. Вось у гэтай сітуацыі куды падзецца. Тут мне ўжо трэба баяцца. Ці мне тут ужо не тут гэта не важна, гэта такія моманты. Або будуць такія рэдкія спецыялісты, да якіх увогуле рэдка хто даходзіць, калі толькі там ужо паважная справа, такія як анколог, напрыклад, так? Ці артапед. А да анколага шыршэй страшна. Кардыёлаг, не такія менавіта спецыялісты. Калі у мяне есть, можа, нейкі падазрон, штосьці я там, штосьці мне некамфортна, дзесьці там штосьці, можа, варта падысці і запытацца, ці ўжо мне час ісці на сур'ёзныя нейкія даследаванні, ці гэта так, толькі нейкія там... Я просто хотела вельмі важная зрабіць за ўвагу Кацярыне, што не ўсе нашы слухачы маюць Facebook, таму давайте па радыё таксама даволі падрабязна просто все раскажам. Я зараз хачу яшчэ з вашага дазволу, канешне, з дазволу. Хачу сказаць яшчэ менавіта вось пра дзень, пра які нагадала Ірына Віктаровна. Гэта будзе дзень 22 жніўня. Гэта будзе дзень, які называецца 50+. Гэта будзе менавіта дзень зарыентаваны на канкрэтную мэтавую аўдыторыю. Гэта будуць жанчыны 45, 50, 60 гадоў, 70, 80, да бясконцасці абсалютна. І гэта будзе магчымасць менавіта паразмаўляць са спецыялістамі, якія адказныя за жаночае здароўе ў пэўным перыядзе. Мы, большасць з нас разумее, што ёсць пэўныя асаблівасці, так, з венамі ёсць пэўныя асаблівасці, наогул сардэчна-сасудзістай гэтай сістэмай ёсць. А з менавіта жаночым здароўем таксама ёсць пэўныя асаблівасці, і варта, каб размаўляць ужо з чалавекам, які не проста там гінеколог, але гэта чалавек, які ведае вось такія асаблівасці і гэтыя моманты. Гэта будзе спецыфічны такі дзень, спецыяльны. Гэта не значыць, што туды змогуць патрапіць толькі людзі, вось каб вам 45, то вы ўжо не патрапіце. А калі вам 20, то вы наогул ужо не падыходзіце, не патрапіце, не. Можна усім, хто захоча, рэгістрацыя, і вы зможаце туды патрапіць, гэта будзе праходзіць у Палацы культуры ветэранаў. Але я хочу дадаць таксама да, можа, маладых нашых слухачоў, што калі вы зараз нас чуеце, то паклапаціся пра тое, каб вашыя бацькі там трапілі 22 жніўня у Палац ветэранаў. Таму што варта, таму што не заўсёды бацькі таксама карыстаюцца сацыяльнымі сеткамі, але дзеці і ўнукі карыстаюцца. Так што паклапаціцеся, калі ласка, пра сваіх бацькоў і накіруйце іх у гэты дзень на гэтае мерапрыемства. Так, і гэта вельмі такая важная рэч, і я зноў жа кажу, што я трохі пасмейваюся з гэтага, але гэта з таго, што я больш хвалююся, не з таго, што гэта не сур'ёзная тэма. Дык вось, адносна тэматыкаў менавіта у радзільнях і у радзільнях ёсць пэўныя тэмы. Першая радзільня ў нас будзе як гэта называецца, жаночае здароўе ў рэпрадуктыўным узросце. То бок гэта такі раздзел, телефон, так? Не, у меня просто с наушниками проблем. Вы говорите, а перепрошаю. Я переживаю, что, может быть, уже есть пытание просто от наших слухачов. Цалкам может быть. Вы рассказываете, не заважайте. Я трохи тут подглядываю, это не просто так. Жаночае здароўе ў рэпрадуктыўным узросце – гэта першая радзільня. Другая радзільня будзе распавядаць пра бясплоддзе. То бок пра пытанні, якія ўзнікаюць у жаночых, у сужонскіх пар, у якіх ёсць пэўныя складанасці з тым, каб стаць бацькамі менавіта што. Шостая радзільня нам будзе сканцэнтраваная ўся на здаровай прыгажосці мацярынства.
То бок гэта ўсе моманты, якія звязаны там з эстэтычнай гінекалогіяй, гэта тое, што міфы пра роды, гэта тое, што кармленне грудзьмі. Ці увогуле жанчына страціць сваё здароўе і прыгажосць пасля родаў. А якраз. І як ёй захаваць гэтую прыгажосць? Альбо адкрыць прыгажосць, бо часам таксама трэба адкрыць. Мацярынства дазваляе адкрыць гэтую жаночую прыгажосць. Вось. І абласная радзільня нам распавядзе ўсё пра роды. Гэта якія роды бываюць, якія магчымасці ультрагукавай дыягностыкі, якія віды абезбольвання ў родах і ўсё, што датычыцца педыятрыі, вось такой неанаталогіі, вось тое, што маленькае самае нараджаецца, самае першае, вось тыя спецыялісты, якія прымаюць гэтае дзіцяткай, першым аглядаюць і кажуць: "Ну, ўсё добра, клас". Вось. Я не ведаю, чи ў гэтым годзе таксама не будзе магчымасці, калі ў жаночых кансультацыях раздаюць гэтыя лістовкі для рэгістрацыі. Здаецца, што такая магчымасць ужо мусіць быць, але пэўна, што не ва ўсіх жаночых кансультацыях. Таму што ў мінулым годзе так. Таксама жанчыны маглі не толькі праз сацсеткі, але таксама прыходзіць з гэтымі такімі флаерамі з жаночых кансультацый. Яны таксама мелі нумар, таму што... Я распавяду, навошта нумар. А нумар не проста так. Гэта не проста, каб палічыць усіх, хто да нас прыйдзе. У нас яшчэ і розыгрышы будуць, яшчэ падарункі, будуць прызы. Але я вам нічога не казала. Насамрэч будзе шмат чаго вясёлага і цікавага. І будзе асобная такая вялікая зона, якая будзе якраз для бацькоў, якія вось ужо вось рыхтуюцца там да нараджэння дзіцяці, ці тыя, хто ўжо трымае сваё дзіцятка на ручках і хочуць адчуць сябе, зразумець, дакладней так, адчуць, што адчувае іх дзіця. Бо, натуральна, мы ўсе некалі адчувалі пэўныя такія змены ад, так бы мовіць, жыцця ў маме і пасля нараджэння, але мы не памятаем зазвычай, што там было, што змянялася і як гэта дзіцёнку такому маленькаму перажываць. Будзе магчымасць на ўласнай скуры, як кажуць, адчуць, што адчувае дзіцё пасля нараджэння. Усе сакрэты раскрыць. Таму што, калі ён нараджаецца, ён трапляе ў зусім іншы свет. І дотык, тое ж, як адчувае маленькае дзіцё, як видзіць, як чуе, усё гэта зусім інакш, ніж у дарослага чалавека. І мы спадзяемся, што нам удасца стварыць такую прастору, дзе дарослыя людзі змогуць адчуць тое, што адчувае дзіцёнак пасля нараджэння. На жаль, мы не можам зрабіць такую комнату 4D, хаця гэта было б вельмі прыўкрасна, як кажуць зараз моладзь, зрабіць такое 4D адчуванне, калі дарослы трапляе дакладна ў гэтае адчуванне. Але паспрабуем трошачкі, так крышачку прыблізіцца да гэтага адчування, каб адчуць дотык, каб паслухаць, убачыць, так як адчувае дзіцёнак пасля нараджэння. Вось і яшчэ такая вельмі важная справа, альбо рэч, якую я хачу сказаць, што гэты марафон женскага здароўя гэта не толькі жанчыны, гэта справа таксама і іх сужонкаў. Таму што здаровая жанчына гэта радасць, гэта прыгажосць сужонка. І таксама мерапрыемствы, калі яны чакаюць нараджэння дзіця, гэтыя мерапрыемствы ў радзільнях, это таксама мерапрыемствы для бацькоў, каб яны таксама маглі ўбачыць, у якіх абставінах будзе нараджацца іх дзіцёнак. Таму што, не ведаю, ці будзе магчымасць у гэтым годзе, спадзяюся, што будзе магчымасць экскурсіі па роддоме, так як было ў мінулым годзе. Былі экскурсіі, можна было паглядзець на радзільню, на палату, на абставіны у кожным з роддамоў, задаць пытанні, і ў мінулым годзе актыўна пытанні задавалі менавіта мужчыны. Вельмі канкрэтныя пытанні, вельмі такія рэчавыя, эмацыянальныя, пра правы, пра абавязкі медперсаналу у радзільнях і пасля родаў. Так што запрашаю мужчын.
Бо гэта сапраўды, я яшчэ хочу сказаць, што ўжо цалкам сур'ёзна, бо гэта сапраўды пра тое, што марафон жаночага здароўя гэта не марафон для жанчын. Гэта марафон для ўсіх членаў сям'і, якія ўсведамляюць, наколькі важнае насамрэч здароўе жанчыны. На жанчыне, перапрашаю ва ўсіх, усё ж такі трымаецца сям'я, і гэта вельмі важна. Падтрымаць сваю жанчыну, сваю жонку, сваю дачку дарослую, сваю, там, як гэта называецца, невестку, нарачоную. Гэта вельмі важна, і гэта тая справа, якая робіць і цяжарнасць, і роды, ну, не такім ужо катастрафічным стрэсам, што гэта будзе, бо сапраўды змяняецца шмат што. Для жанчыны, якая зацяжарыла, якая нарадзіла дзіця і нараджае, змяняецца шмат што. Свет змяняецца, яна сама змяняецца, проста прынцыпова змяняецца, фізічна, псіхалагічна, ва ўсе бакі яна змяняецца, сацыяльна яна змяняецца. Яна толькі што была вось проста жанчына, тут яна ўжо цяжарная, а пасля яна ўжо маці, і гэта зусім іншыя справы. Толькі зараз яшчэ камусьці можа здаецца, што гэта не прынцыпова, ну, нарадзіла там і нарадзіла. Не, змяняецца шмат што, і падтрымка ў гэтым складаным працэсе зменаў, і гэта надзвычай важна. Гэта на 99% важнасць. І калі актыўныя будуць мужчыны, то можа у будучым годзе зробім нешта для мужчын. Можа, зробім дзень бацькі у роддамах. Чаму не? Я чакаю, калі я смагу усунуць пытанне. Трэба ж падымаць руку. Просто прыйшло пытанне ад нашай слухачкі Анастасіі, піша: добрый дзень, слухаю ваш эфір. Ці ў гандлёвы цэнтр трэба рэгістравацца, і ці могуць прыйсці бацькі? Бацькі могуць рэгістравацца, не трэба. Рэгістравацца толькі ў радзільні трэба. Бо там абмежаваная колькасць людзей, якія могуць туды патрапіць. Ну, то бок, вы разумееце, актавая зала ў радзільні, гэта не тое, што канцэртная зала Мінск, напрыклад. І яшчэ пытанне, ці магу я прыйсці не толькі адзін дзень, а ў некалькі? Канешне. Калі радзільні, то гэта рэгістрацыя на ўсе дні магчымая. Калі гэта гандлёвыя цэнтры, то, натуральна, без абмежавання ўвогуле, на ўсе мерапрыемствы можна. Толькі што зразумела, што спецыялісты не змогуць, калі гэта будзе шмат людзёў, то цяжка будзе спецыялістам, але неяк мы з гэтым справімся. Так. То бок вы не баіцеся гэтых чэргаў, которые будуць стаяць да якога-небудзь вузкага спецыяліста? Мы не баімся, але таксама і гасцям варта разумець, што калі будуць вялікія чэргі, то сапраўды можа хтось будзе за тое, каб была маленькая такая прэс-канферэнцыя, але не для прэсы, але для тых, хто сабраўся. Але калі людзі хочуць менавіта кансультацыю, ну так мы будзем ісці ад таго, будзем цярпліва чакаць, ну так. Гэта такая справа, што бясплатнае мерапрыемства, яно таксама мае свае абмежаванасці пэўныя. А ці трэба вось будзе штосьці з сабой прыносіць? Можа, якісь выпіскі з медычнай картачкі ці што-небудзь? Ну, калі хтосьці канкрэтна будзе мець канкрэтнае пытанне, то трэба падрыхтавацца да гэтага канкрэтнага пытання, так. Бо на пальцах гэта досыць складана спецыялісту распавесці, што, а ведаеце, мне тут сказалі, а вось мне тут бабця каля пад'езда сказала, што ў мяне мусіць там тое і тое. Не, канешне, калі гэта пытанне менавіта да спецыяліста, то лепей прынесці, што ёсць. Калі няма нічога яшчэ, то спецыяліст пакіруе, прынамсі, куды пайсці, што зрабіць, якія аналізы здаць. Ну, проста так. Гэта пра тое. Але сталым людзям толькі... Не, яны могуць таксама браць удзел у ва ўсе дні, але для іх яшчэ менавіта для іх спецыяльны дзень. Спецыяльны дзень. Але яны могуць прысутнічаць, канешне, ва ўсе дні. Зноў жа, радзільні з рэгістрацыяй. Нават калі яны з кімсьці з маладых, канешне, там ёсць магчымасць зарэгістравацца і пазначыць, што я прыходжу сама, а я прыходжу там з мамай, а я прыходжу з сяброўкай, я прыходжу з мужам і з дзецьмі. Гэта ўсё пазначаецца, бо гэта, канешне, гэта для арганізатараў вельмі важна. Бо адно, калі там прыходзіць чалавек адзін, а тут прыходзіць чалавек, і з ім яшчэ 40 чалавек, якія проста ў падтрымцы. Ну, гэта добра, канешне, але не вельмі зручна для арганізатараў. А ці можа быць такая сітуацыя, што скончыліся ўжо месцы? І што тады рабіць? На жаль, такая сітуацыя можа быць, але з радзільнымі менавіта для гэтага мы робім рэгістрацыю. То бок, калі чалавек зарэгістраваўся і ўжо атрымаў пацвярджэнне, то верагоднасць таго, што ён патрапіць, ну, вось 90 там
9% сапраўды. Ёсць заўсёды ёсць пэўны працэнт, там адзін на нейкія такія надзвычайныя сітуацыі, Или тэхнічная надзвычайнае памылка абмежаванне, можа- або тэхнічны збой. Ну, ёсць такая, гэта сапраўды праўда. А яшчэ раз нагадайце, дзе можна гэтую рэгістрацыю прайсці? Толькі ў соцсетках? Марафон жаночага здароўя, шукайце, Google скажа, ён ведае ўсё, ён такі. Значыцца, я хочу яшчэ пра гандлёвыя цэнтры сказаць, у якіх менавіта што будзе. Ну, зноў жа, дарэчы, на афіша тут бай ёсць ужо старонка, якая прысвечана, так, інфармацыйная старонка, прысвечаная марафону, там усе гэтыя раскладкі ёсць. То бок 3 жніўня, гэта субота, будзе сустрэча, сустракаемся у гандлёвым цэнтры «Замак». А 15? А 15, так. Ну, зноў жа, глядзіце праграму, бо штось можа змяніцца плюс-мінус туды, сюды. Ну, Але папярэдне там што будзе? Так. Значыцца, там будзе зноў жа, там будуць розныя зоны, там будуць кансультацыі спецыялістаў, там будуць фотазоны, дзе можна будзе пафотаграфавацца, там можна будзе пагуляцца вось у тое, пра што распавядала Ірына, адчуць, як адчувае свет дзіцятка. Шмат што будзе. Зноў жа, усе падрабязнасці не раскрыю, нават не пытайцеся. Гэта будзе проста і нецікава. Але глядзіце, мы яшчэ 100% не ведаем, хто дакладна яшчэ прыйдзе да тых, хто будзе. Ну, тут ёсць некаторыя такія намёткі, чарнавічкі. 10 жніўня таксама субота у торгово-гандлёвым цэнтры «Момо». То бок завадскі раён зараз кажа: ура, і да нас неяк даехала цывілізацыя. Ужо чарга выстрайваецца. У нас ужо чарга выстрайваецца ў МОМО, бо там будзе дакладна ультрагукавае даследаванне. То там ужо народ піша, як можна сваю чаргу пазначыць, там на далонькі напісаць нумар, як калісьці ў 90-е гады ў чаргах стаялі, нумарочкі пісалі. Нават цэнтр гігіены будзе прапанаваць такое даследаванне функцыянальнага стану здароўя. Ну, гэта было б круто, калі атрымаецца. То... Ну, пацвердзіў сёння свой удзел, таму запрашаем. Мы нават самі не ведаем, што гэта такое, што гэта за звер. А мы паглядзім якраз. Ну, але нейкая будзіна, відавочна, яны маюць нейкі апарат, які дазволіць... Ну, так, комплекснае такое даследаванне, ну, планавалася яно так. Значыцца, 17 жніўня, то бок таксама субота, ўсё па суботах, гандлёвыя цэнтры. 17 жніўня гэта Дана Мол. Зноў жа прывітанне не толькі ўручую ўсходу, але і копішчу, і ўсім, хто, так бы мовіць, у тым кірунку. Значыцца, і 24 гэта гандлёвы дом на Неміге. Бо там мы таксама будзем... Сустракайце нас і там. Будзем паўсюль, і паўсюль будуць працаваць гэтыя маленькія такія закуточачкі нашыя, кансультацыйныя такія памяшканнічкі, менавіта для індывідуальных кансультацый. Розныя касметолагі будуць, дыетолагі будуць, нават фітнес-трэнеры будуць, там яшчэ хтось будзе. Шмат чаго будзе цікавага менавіта, што датычнага прыгажосці, здароўя менавіта. А вы вось уже зараз ацаніць можаце колькасць спецыялістаў, которые вось на гэта все падпісалася? Это прыблізна колькі? Просто вы так пералічваеце. Гэта прыблізна вельмі шмат. Вельмі шмат, Больш сапраўды. 30 спецыялістаў будзе браць удзел ужо. А мы не ведаем, ці гэта будзе, напрыклад, адзін спецыяліст на працягу сягоння, ці гэта, напрыклад, яны будуць змяняцца, таму што гэта вызначае ўжо камітэт аховы здароўя, як яны будуць працаваць. Ну і гэта досыць складана, ўсё ж такі іншы фармат, ніж звычайна для спецыялістаў. І гэта так, што не пацыент прыходзіць да ўрача, але ўрач прыходзіць да кліента, да пацыента. Нешта такое неверагоднае. Ну, такі зварот на 180. І гэта цягнецца цэлы дзень, правильно? Не, ад 14 і 15 гадзіны. Ад 14, ад 15 до 18, 19 будзем глядзець таксама гэта ўсё па месцы. Таму што вядома, што павінны былі гэтыя цэнтры вызначыць нам час, калі ў іх ёсць магчымасць гэтай прасторы, каб нам даць гэтую прастору, дзе будуць кансультаваць спецыялісты. Ну і праўда, што час кансультавання менавіта спецыяліста, ён таксама ў пэўным сэнсе абмежаваны. Каб ужо чалавек не вось такі выйшаў пасля гэтага дня, але ўсё ж яшчэ натуральна жывы прыехаў да хаты. Гэта таксама важна.
Ну, калі падсумаваць, атрымліваецца, што па суботах гэта гандлёвыя цэнтры Так. у вас, так? А ў буднія дні гэта радзільні. А тыдзень радзільняў гэта вось ад 5 жніўня, гэта будзе вось 5, 6, 7, 8. Вот А радзільні астатнія дні менавіта. нічым не заняты. Не прыдумалі. Адпачываць Ну, будзеце? там у гэтым часе Насамрэч. таксама былі заняткі, хочу сказаць, што у нас ужо былі заняткі з дзяўчатамі і праводзіла гэта матуля па рэпрадуктыўнаму здароўю для дзяўчат, падлеткаў. ЕВІ-13 у іх ёсць такая цікавая праграма, якая распавядае пра натуральны цыкл дзяўчынцы, як ёй разумець свой натуральны цыкл гэты жаночы, бо яна ўваходзіць у гэтую цыклічнасць. Вось і адбыліся такія спатканні разам з камітэтам па труду і сацыяльнай ахове насельніцтва. Яны выязджалі ў лагера да дзяцей, да моладзі, яны выхадзілі ў горадзе да дзяўчат. Вось, таму ўжо некаторыя мерапрыемствы ўжо адбыліся. Але яшчэ шмат чаго наперадзе. І гэта таксама праўда. Таму мы і кажам, што марафон ад зусім маленькай жанчыны до жанчыны залатого веку. Так. У нас, я ўжо проста гляджу, амаль што няма часу, і я думаю, што гэта не тое мерапрыемства, на якое трэба заахвочваць нашых слухачоў. Але ўсё ж такі, можа быць, скажыце такое вось, ну, хто яшчэ, я не ведаю нават, якія матывы могуць быць сумневу. Можа, Баязнь нейкая? Можа, я таксама паўтару то, што на пачатку казала, што нашае цела гэта той дар Бога, у якім мы носім сваю душу. Мы таксама адказваем не толькі за сваю душу, але і за гэтую, дзе размяшчаецца наша душа, за нашае цела. І калі я стану перад Богом, я таксама буду адказваць, што я зрабіў са сваім целам, са сваім здароўем. Гэта ж запаведь «Не забівай» таксама, яна датычыцца і нашага здароўя, нашай фізычнай формы, і задбання пра нашу фізычную форму. Таму, калі у вас ёсць страхі нейкія, адлажыце іх таксама, потому што мы будзем адказваць перад панам Богом таксама за нашыя целы. Не толькі за нашу душу першую чаргу, але за нашае цела ў другой чарзе. Цела храм духа. Так. У адной мудрай кніжцы напісана, правда? Так, таму збірайцеся, прыходзьце, напэўна, будзе цікава, напэўна, даведаецеся шмат цікавага на гэтых мерапрыемствах, і будзе у вас ёсць таксама магчымасць трошкі паклапаціцца пра сваё цела. І ўжо такой адгаворкі, што няма грошаў, няма. Няма, так. Яшчэ можна прыдумаць, часу няма. Я ведаю вас. А можна я скажу так? Ёсць такая ірландская прымаўка, якую я вельмі люблю. Калі Бог ствараў час, ён стварыў яго дастаткова. Той, хто жадае знайсці магчымасці, ён іх знойдзе. Хто не жадае, тот шукае апраўданне ў чаму не. І гэта праўда. Ну і таксама я хочу яшчэ дадаць, што памятайце, што гэта дабрачынныя ўсе мерапрыемствы, што не трэба да гэтага ставіцца, што нехта камусьці нешта абязан. Таму будьце дабражачлівыя да сябе наўзаемна, калі нават будзе чарга, ці там нейкая нервознасць, што траплю, не траплю я на гэтае даследаванне. Калі ласка, будьце да сябе дабражачлівыя. Памятайце таксама пра захаванне псіхічнага свайго здароўя, і таксама будуць кансультаваць псіхолагі. Будзе магчымасць паклапаціцца таксама пра свой псіхічны стан. Калі ласка, не забывайце пра гэта таксама. Ну, дзякуй, гаспадарня Ірына, дзякуй, гаспадарня Кацярына. Думаю, што сказалі нават болей, чым збіраліся. Трохі раскрылі таямніцы таго, што нас чакае. Ласкава запрашаем усіх нашых слухачоў на гэты марафон жаночага здароўя. Ну, а пакуль будзем развітвацца. Пахвалёны Езус Христос. На векі вечныя. Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.